Посеяли по камням, а зимой вон. Няўжо ў Беларусі вайна пачалася? І Лукашенко паказвае караніку, каб той браў ворага ў акружэнне? Ды не, гэта ён кантралюе ход палявых работ на Гарадзеншчыне, а ў Беларусі праца ў полі выглядае як ваенныя дзеянні. Наш фронт – это экономика, а для сельчан прежде всего хлебная нива. А раз фронт, то і выразы выкарыстоўваюцца адпаведныя. Бітва за ўраджай, на полі як на фронце, нарыхтоўка кармоў ударны фронт, за штурвалам камбайна, армія хлебаробаў, магутны трактар. Адразу відаць, дзе сапраўдныя паэты аддзелы сельскай гаспадаркі ў раёнках узначальваюць. Увосень завяршаюцца палявыя работы, падсумоўваюцца вынікі працы ў полі. А сёлета яшчэ перадвыбарчая кампанія Лукашэнкі пачалася. Таму і ездзіць ён па краіне па дажынках. І калі ў іншых рэгіёнах ён быў лагодны з мясцовым начальствам, то ў Полацку, як толькі вылез з верталёта, накінуўся на чыноўнікаў, як з ланцуга сорваўшыся. Что мы будем делать с Витебской областью? Понятно. Работает Витебская область не для праздника сказано «из рук вон плохо». Или называется в деревне «абы з рук». І Лукашенко жестачайше загадаў чыноўнікам выправіць сітуацыю і справаздачыць саму ў сакавіку пра вынікі. Хаця ён ведае, што за зіму ў сельскай гаспадарцы нічога не выправіш. Але Лукашенку галоўнае паказаць народу, які ён клапатлівы і дзень і ноч дбае, каб накарміць беларусаў. Хотим мы этого или нет, но исходя из нашего опыта, мы должны в следующей пятилетке окончательно решить вопрос по Витебской области. І рашэнне тэрмінова вынайшлі. На Віцебшчыне будуць будаваць новыя мясамалочныя комплексы. Хаця тых жывёл, што ёсць, няма чым толкам карміць. Але ж комплексы нас уратуюць, як у свой час аграгарадкі, што стаяць зараз пустыя. Дарэчы, вялікія жывёлагадоўчыя комплексы будавалі яшчэ пры Машэраве. А аграгарады яшчэ пры таварышу Сталіну. І дзе гэта ўсё? Але чыноўнікаў гэта не цікавіць. Галоўнае, можна зноў будзе пілаваць бюджэт на будаўніцтве тых комплексаў. А каб пілавалася лепш, яны і вырашылі падараваць Лукашэнку самы сапраўдны княжацкі меч. Яны параўналі Лукашэнку з полацкім князем Усяславам Чарадзеем і нагадалі яму, што той кіраваў 55 гадоў. Таму і Лукашэнку ёсць куды імкнуцца. Толькі што каранаваны князь аж расцвіў ад такого падарунка. Ну як тут не аддзячыць падначаленых? Меч подарили специально, потому что за меч же платить надо. Я намек понял. А вось прынясе і на гэты раз. І Лукашенко не адсячэ ім гэтым мячом галовы, а падкіне грошай на новыя комплексы. А ў выніку побач з пустымі дамамі для людзей будуць стаяць пустыя будынкі для скаціны. А яшчэ Лукашенко паставіў задачу падняць на новы ўзровень ільнаводства, бо ў свеце не хочуць вырошчваць эту культуру. А мы ее сохранили. Уцепившись зубами, мы боролись за возделывание льна, продажу тресты, мы модернизировали льнозаводы. Так выглядае зараз Пліскі льнозавод, мадэрнізацыяй якого займаліся яшчэ 15 гадоў таму. А пры паляках, якіх Лукашенко на дух не пераносіць, Дзесінскі павет займаў першае месца ў тагачаснай Польшчы па вытворчасці льняного валакна і семя. Мала адставалі ад яго і суседнія пастаўскі і браслаўскі паветы. Дзякуючы таму другая Рэч Паспалітая займала другое месца ў свеце па вытворчасці прадукцыі льнаводства. 100 гадоў таму мой дзед Ян Лупач гаспадарыў на свой валоцы зямлі ў суседнім пастаўскім павеце. Ні прэзідэнт Рэчы Паспалітай, ні віленскі ваявода, ні стараста пастаўскага павету і нават войт нарыцкай гміны ніколі не прыязджалі да яго на поле, каб загадаць яму калі, дзе і што сеяць. І гэта ніяк не перашкаджала дзеду добра працаваць на зямлі і збіраць ураджай. І зараз так жыве амаль увесь свет. Толькі ў Беларусі Лукашенко ўсё шукае свой асаблівы шлях, які насамрэч вядзе ў нікуды. Зміцер Лупач, Белсат.